Сёлета 120 год беларускай пісульцы. Што? Якая пісулька? Першая серыя беларускіх паштовак з'явілася ў 1906 годзе у Петербургу. Іх выдала таварыства «Загляне сонца ў наша ваконца». На іх бачым партрэты класікаў літаратуры, дудароў, сялянаў. Паштоўкі былі легальныя, іх можна было выслаць поштай. Але слова адпаведніка для паштовай карткі ў нашай мове не было, таму пісулька. Ты ж на ёй пішаш? Вось і пісулька. На адвароце чытаем кірыліцай і лацінкай па-беларуску. Пачтовая пісулька. О як! Слова «пісулька» выкарыстоўвала і віленская наша Ніва, і актывісты БНР, і так ажно да 1920-х гадоў. Тут з'явіўся сучасны варыянт «паштоўка», бо мова развівалася, упарадкоўвалася, а пісулька аджыла свой кароткі век. Такая гісторыя.